Добрага дня я зычу ўсім, хто мае намер скласці нам кампанію. Час выпраўляцца ў дарогу. Бо добрыя справы адгукаюцца нават праз вялікую адлегласць, уплываючы на жыццё тых, хто, мажліва, ніколі і не чуў пра шчодрую чалавечую душу, крыніцу добрага рэха. Добрыя эмоцыі перадаюцца ад чалавека да чалавека, набіраючы моц, сілкуючы энергіяй. Вось і сёння нас чакае чарговая фальклорная экспедыцыя. Яе парадкавы нумар 713. Далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае Віцебскай вобласці. Кукавала зязюленька, сидя на помосте, гей, приезжали до дявшины три казаки в гости. Один казак коня вяде, другий коня вяже, гей, третий стоит на порозе, добрый вечер каже. Добрый вечер, стара мати, дай воды напиться, гей! Люди кажут, дочку маешь, дозволь подивиться. Вода в сенях за дверима, иди да напися, гей! Дочка сядит у святлицы, иди подивися. Вода твоя несмачная, пойду до крыницы, эй! Дочка твоя некрасива, пойду до вдовицы. У пошуках новых эмоцый, уражанняў, знаёмстваў мы праехалі 229 кіламетраў. Прыпыняемся ў Бабінічах Аршанскага раёна. Тут кабеткі з народнага фальклорнага гурта «Аршаначка» навучаць нас, недасведчаных, як упрыгожваць вясельны каравай. Для інфармацыі, калектыў быў створаны ў 1990 годзе з працоўнай моладзі аршанскай птушка-фабрыкі. За больш чым тры дзесяцігоддзі, натуральна, багата чаго змянілася, але нязменным застаецца любоў да сваёй роднай песні. Дарэчы, на адну з іх і будзе на вашых вачох стварацца новая афарбоўка. Хто за гэта ў адказе? Саунд-прадзюсар Геннадзь Царакваш і спявак Александр Платінум. И снова говорю всем привет. Сегодня нашей дружной большой командой мы начинаем работу над новой песней. Александр, привет! Добрый день! Как настроение? Прекрасное настроение. Готов к работе? Да, я всегда готов. И сегодня особенно настроение, потому что хочется поработать над песней. Твои впечатления от оригинальной версии песни? Когда первый раз я услышал песню, вообще вот эту мелодию фольклорную в оригинальном исполнении, я был немножко удивлен, потому что форма, куплеты, я ухо привыкло слышать нам то, что у нас должен быть припев, а я не мог найти припева. И казалось, что что-то не то, что-то не так. И вот это было такое немножко несовпадение ожидаемого, но тем не менее было интересно, потому что хотелось из сложного такого какого-то восприятия сделать, донести в этой песне, передать этой песней в этот смысл, который был вложен самими авторами в свое время. Александр Платінум — сцэнічны псеўданім спевака, кампазітара, аўтара песень, музычнага прадзюсара, заснавальніка музычнага лейбла Александра Александрова. Скончыў Беларускую дзяржаўную акадэмію музыкі і акадэмію кіравання пры прэзідэнце Рэспублікі Беларусь. Ты хотела быть свободной, будь. Я пытался быть сильным, суть. Где ты была, когда я тонул? Где был ответ, когда я ждал? Теперь все стерто, нет следа. Ты как сон, что не вернуть. Когда все. Нас нет, нас просто больше нет. А чия ж гэта маці, а чия ж гэта маці, ды па вуліцы ходзіць, ды па вуліцы ходзіць, ды па вуліцы ходзіць, ды па вуліцы ходзіць, суседачак просіць, суседачак просіць, а суседкі вымае, а суседкі вымае, приходите да мяне, приходите да мяне. Ды к майму дзіцяці, ды к майму дзіцяці, караваю чыняці, караваю чыняці. А чия ж гэта маці, а чия ж гэта маці, ды па вуліцы ходзіць, ды па вуліцы ходзіць, ды па вуліцы ходзіць, ды па вуліцы ходзіць, суседачак просіць, суседачак просіць. Добры дзень у хату, добры дзень, суседачка. Ой, шли мы па вуліцы і чулі, што ў вашай хаце нявеста. А як жа ж, будем замуж выдаваць. Ой, бачу, ужо падрыхтавалася суседачка. І вось мы прыйшлі з караваніцамі нашымі дапамагаць, каравай учыняць. Заходзьце, заходзьце, дарагія каравайніцы, дапамажыце. Ой, суседачкі, давайце падрыхтуемся, ручкі памылі. Дзякуй, гаспадар, за дапамогу. Дзякуй. О, памылі. А зараз я мушу распавесці вам пра гісторыю вёскі Бабінічы Аршанскага раёна, дзе мы сёння прыпыніліся. Маецца тут свая легенда пра паходжанне яе назвы. Калісьці за даўнім часам ішлі гэтымі мясцінамі праз Дняпро воіны. Красна была тутэйшая зямля, і скіба ўрадлівая, і лесу багата, і сена аж занадта. На беразе блакітнай стужкі рэчкі сустрэліся ім дзеўкі ды бабы, што бялізну мылі. І такія яны былі прыгожыя, чарнабровыя, статныя, скалануліся сэрцы суровых ваяроў, павіталіся яны ды пытаюцца: і як жа завецца гэтае месца, дзе такія прыгажуні жывуць? А вы здагадаецеся, адказалі кабеты, можа, Бабінічы? Ці праўда тое ці не, але прыжылася тая назва Бабінічы, ды так з тых гадоў і павялося. Ну што ж, мы ж з суседачкамі гатовы да працы, але ж трэба, па-перша, свяціць нашу працу, наш зачыненне нашага караваю, як сімвал вечнага і добрага жыцця нашым маладым. І тры разы па сонцу трэба, да, свяціць, каб у маладых у нашых всё было добра. Ну што ж, суседачкі, дапамагаем? З Богам. З Богам? З Богам. З Богам. Вось бярэм рэшата. Вось вам мучыцца, каб заўсёды ў хаце ў маладых был хлеб да дастатак. Ды дастатак будзе у нашых маладых, усё добра, усё лёгка, як зараз мы вот эту мучыцу мы прасеем, праз жыт, так, праз наше рэшата. Так, усё добра. Усё смецце засталося тут. Дзякуй вялікі. А вось яйкі і малачко, каб дзетак было ў іх, як зерня ў поле. Ой, каб много было. Да, усё так кажа суседачка. Каб дзетак было много, як зярнятак у поле. Да. Усё. Ладно, зараз зробім. Вось яйкі, трымай, калі ласка. Дзякуй Молачко. вялікі. І лыжачку падрыхтуйце мне, калі ласка, там. Дзякуй. Ну, я не ўсё яшчэ. Каб жыццё маладых было салодкім, вось мёд. Ой, каб салодкім было, як добрым, канешне. Трэба трошачкі адзначыць гэта ўсё. Мёдам. Дзякуй, суседачка. Караваю Мой раю, караваю, мой раю, я ж цябе учыняю, я ж цябе учыняю, я ж цябе мясіць буду, я ж цябе мясіць буду, з печы вынімаць буду, вадой паліваць буду. На долю шчасліву, на долю шчасліву, дзяўчыну красіву, дзяўчыну красіву. Ну вось і атрымалася наше цеста. Трэба яго нам паставіць да печы ў цёплае место, каб яно падышло, наше цеста. Дзякуй, гаспадар, за дапамогу. Ненадоўга прыпынім нашу пазнавальную вандроўку ў Бабінічы Аршанскага раёна, вернемся ў мінскую студыю. Народны калектыў «Аршаначка» нясе сваю творчасць людзям, беручы ўдзел у мерапрыемствах рознага маштабу. Ад святаў навакольных вёсак да фестывалю мастацтваў «Славянскі базар» у Віцебску. Удзельніцы аддаюць усю душу адраджэнню старадаўніх абрадаў, звычаяў і, натуральна, беларускай народнай песні. А са сваімі прыпеўкамі перамаглі ў намінацыі «Лепшая прыпевачніца» на тым жа «Славянскім базары». А вось якія дасягненні ў творцаў нашай студыі гуказапісу, даведаемся акурат зараз. Да, тут создаем яркое, задорное настроение. С самого-самого начала. Куковала зязюленька, сидя на помостце. Приезжали до дзяўчыны тры казакі ў госці. Может, чуть спокойнее. Один казак коня вядзе, другі коня вяжа. Ну что ж, все отлично получается, с хорошим настроением. Ну, также продолжаем в том же духе. Да, давайте продолжим, конечно. Саша, тебе недостаточно было заниматься своей сольной карьерой, и ты решил создать свой музыкальный лейбл. Ну, всегда это была моя мечта. Я всегда, как большинство людей, которые занимаются творчеством, есть такое желание что-то большего, добиться чего-то большего. И тут я решил для себя, что я хочу выпускать свою музыку, записывать треки. Ну и помогать, соответственно, помогать исполнителям. Да, помогать исполнителям, естественно. И как бы вот это вот все родилась идея. То есть звукозапись, музыкальный лейбл. Мы начали записывать, писать песни, аранжировки. Скажи, пожалуйста, может быть, кто-то из топовых исполнителей у тебя на лейбле? Это широко известная информация. Сейчас работаем с таким исполнителем, как Серега. Все знают песню «Черный бумер». Ну, хорошо, продолжаем. Да. Караваю, мой раю, караваю, мой раю, я ж цябе учыняю, я ж цябе учыняю. По краям сыром, маслом, по краям сыром, маслом, посярод долі счастьем, посярод долі счастьем. Ну вось наш каравай готов. Зараз яго сфарміруем. Ну што, гаспадар, дапаможаш? Ну, добрае цеста атрымалася. Ой, добрае падышло, як хорошо. Трэба ставіць яго ў печ. Нясі да печы. Ось як ладна у нашага гаспадара ўсё атрымліваецца. Дзякуй за дапамогу цябе, гаспадар. Ну, а пакуль наш каравай у печы, пасадзім нашу ж нявесту на дзяжу. Женечка, сядзем на дзяжу. І па-перш мы паложым кожух мехам уверх, каб у маладых усё было добра, каб дастатак быў. І па-перш, наша нявеста павінна абысці дзяжу тры разы па сонцу. Каб у маладых заўсёды все справы ладзіліся, каб усё было па парадачку ў сям'і. Тры разы абходзім па гадзінніку. Усё робім сёння па гадзінніку, всё па сонцу робім. В суботу рано небо звенело, матуля з Богом порадумела, якую долю, долечку дати, каб было счастье моего дитяти, дать слезовую плакать и буде, дать грошовую Бога забуде. А дочка кажа, абы якую, дай счастливую. Чаго, Женечка, змарнела, ці ж твоя головка болела, болела голованька 7 недель, не бачила Ванечку один день. Звяжите голованьку косничком, приведите Ванечку вечерком. Звяжем мы голованьку косничком, приведем мы Ванечку вечерком. Ну вось мы, женечки, наши косы прочесали и расплели из одной косы на две. Якая ладная у нас прыгажуня нявеста. Ці так, дзяўчаткі? Да. Ой, Добрая, якая добрая. добрая, добрая. І хай у цябе будзе ўсё добра, ўсё ладна, і хай усе справы у цябе справяцца. Пакуль вы тут спявалі, ваш каравай, мабыць, зусім згарэў. Ай, Ой, трэба паглядзець. Скорей О, доставай. каравай наш удаўся, выше печы падняўся. Ну што, гаспадар, дапаможаш нам яго данесці? А, які Ой, ладны. дзяўчаткі, Ой, паглядзіце, які ладны які спраўны атрымаўся. Ну што ж, а зараз Уступаем место. Так, Молодым. час маладых. Працягваем знаёміцца з падзеямі, што некалі адбываліся ў гісторыі вёскі Бабініча Аршанскага раёна. Па словах старажыла Якова Алесенкі, тут некалі стаяў слуп з надпісам «17 дамоў, пражывае 70 чалавек». Жылі сяляне бедна. Уся зямля належала пану генералу Рэйну, які прыязджаў сюды на лета з Петербурга. У 1904 годзе Якаў Алесенка звязаўся з рабочымі кафлянай фабрыкі ў вёсцы Смятанка. Тыя разам з вяскоўцамі выйшлі на страйк супраць панскага гнёту і змаглі дабіцца пэўнага паляпшэння свайго становішча. Пан дабавіў 5 капеек да заробку і стаў выплочваць у дзень па 50 капеек. Некалі ў цэнтры Бабінічаў месцілася царква. Каб пахрысціць дзіця, трэба было заплаціць 3 рублі. Пазней царкву перавезлі ў вёску Панізоўе. Наши шишечки. Такія добрыя атрымаліся. Галінка — сімвал вашага жыцця, сімвал рода, дзе будзе много-много детак у вас бегаць. І чым больш у нас тут будзе у галінкі вот гэтых вот ветачак, тым больш у вас детак будзе. Будзем зараз чапурыць наш каравай. Караваю мой раю, Караваю мой раю, я ж цябе прыбіраю, я ж цябе прыбіраю. По краям сыром маслом, по краях сыром маслом, посярод долі счастьем, посярод долі счастьем. Перш-наперш мы ставім у цэнтр нашага каравая сімвал сямейнага жыцця, вось гэтую галінку. Ай, знаем мы, знаем, ай, знаем мы, знаем, что в нашем каравае, что в нашем каравае. Три бочки водицы, три бочки водицы, 7 пудов мучицы, 7 пудов мучицы. С девятёх коров масла, с девятёх коров масла, яец 150, яец 150. Гэта не просты хлеб, а сімвал нашага жыцця. Аб'ядноўваю гэтай стужкай два роды, каб былі моцныя. Ой, якія же прыгожыя. Каравай, суседушки и девчатки наши. Освещаем три раза, як солнце землю. Хай у нашых маладых усё будзе добра, усё будзе па парадачку. Як сонца узыходзіць з аднаго боку, ў другі заходзіць, так і каб у вас заўсёды ўсё было па парадку. І чтоб усё вы рабілі, і чтоб у вас усё было ладна і згодна. Благослови вас, Божа. Боже, благослови. Поставили каравай на жито, поставили каравай на жито, каб нашим молодым по житті, каб нашим молодым по житті. Поставили каравай на веков, поставили каравай на веков, каб нашим молодым жить далеко, каб нашим молодым жить до веков. Ну што ж, трэба цяпер каравай у сені несці. Дык адкуль жаніх будзе? Здалёк ці местны, каравай на кут несці Ой, ці ў сені? здалёка, здалёка. Здалёка будзе, у сені Нясі у панесем. сені, да. Ну што ж, суседушка, зрабілі мы сваю працу. Дякую вам, суседушки, за вашу працу да за памогу. Хай маладых усё будзе ладна. Пайшоў каравай по мосту, сустрэў каравай старасту, старасту, а стараста старенький, старенький, наш каравайчик маленький, маленький. Зробім яшчэ адзін невялічкі перапынак, вернемся з Бабінічаў у Мінск. У 2025 годзе Аршаначка адрадзіла багата новых песень, карагодаў, абрадавых дзеяў. Кшталту масленічнай песні «Масленіца ластавіца», «Карагод адварот», купальскія гульні, гарэлкі, ваданосы, раўчук, фрагмент дажынак «Сустрэча з панам» і многае іншае. Мы вернемся да народнага фальклорнага гурта «Аршаначка» пасля традыцыйнага візіту ў студыю гуказапісу. Завітаем да Геннадзя Саракваша і Александра Платіну. Да, вот хороший вариант мы сделаем здесь многоголосие. Очень классно, более наполненно будет звучать. Куковала зязюленька, сидя на помостце. Приезжали до дзяўчыны тры казакі ў госці. Каковы твои перспективы? Как ты сам видишь там ближайшее, далекое будущее? Я верю в то, что творчество, совместное творчество, как и мое, так и артистов, которые приходят в мою студию, мы совместными силами сделаем качественный продукт, который слушатель оценит, да, и мы к этому стремимся, уже есть неплохие результаты, поэтому будущее я вижу очень перспективное, поэтому мы и движемся в правильном направлении и знаем, чего хотим. Саша, слушай, а вот по поводу благотворительности. Да, конечно, я помогаю различным организациям, которые работают с детьми, дети и инвалиды, подростки, которым нужна помощь, у которых нет возможности, я помогаю. Приходят даже очень многие талантливые дети есть, поэтому здесь нету какой-то там корыстной выгоды в этом, что вот нужно обязательно там за что-то получать какую-то копеечку, да, но помогать тоже нужно. Чаму не прыйшоў, як месяц зышоў, як я цябе ждала. Ці каня не маў, дарогі не знаў, ці маць не пускала. Ці каня не маў, дарогі не знаў, ці маць не пускала. І каня я маў, дарогу я знаў, і маці пускала. Малодша сястра, кабы не ўзрасла, уздзечку схавала. Малодша сястра, кабы не ўзрасла, уздзечку схавала. Старшая сястра уздзечку знайшла, каня асядлала. Едь, браціку мой, едь да дзеўкі той, што роднаю стала. Едь, браціку мой, едь да дзеўкі той, што роднаю стала. Цячэ рэчанька, расце траванька, дожджык палівае. Добра тому быць, добра тому жыць, хто любві не знае. Добра тому быць, добра тому жыць, хто любві не знае. Чаму не прыйшоў, як месяц зышоў, як я цябе ждала. І каня ты маў, дарогу ты знаў, і маці пускала. І каня ты маў, дарогу ты знаў, і маці пускала. Мы працягваем спасцігаць варункі жыцця старэйшага пакалення. І тут пачынаеш разумець, наколькі разнастайнымі былі ўменні нашых бабуль. Менавіта дзякуючы ім да нас даходзяць веды пра ранейшае жыццё. Пра гэта ў рубрыцы «Простыя лёсы». Аліна Васильевна Саўчанка, старэйшая ўдзельніца калектыву «Аршаначка», нарадзілася ў Расіі, у Бранскай вобласці, у вёсцы Крутаяр. Очень живописное местечко, речка, светленькая, рыбки плавают. Все ходили по грибы, по ягоды, вот, и песни пели. Моя мамочка рассказывала, как она рано-рано вставала и шла туда, вот в этот лес. И очень громко пела. Прямо будила всю деревню. Маленькая Аліна з маленства ўвабрала ў сябе гэтыя веды. Дзецьмі яны хаваліся і слухалі, як спяваюць іх матулі ды бабулі. А пасля, падросшы, ездзілі па навакольных вёсках з канцэртамі. Я работала на хрустальном заводе. Вот, очень закончила училище, выдувальщик 4-го разряда. А сюда меня пригласил директор нашей тушкофабрики. Так я и переехала сюда. Так ужо 36 гадоў Аліна Васильевна спявае ў «Аршаначцы». І гэта не адзіны яе талент. Моя бабушка вышивала все время, мама, сестры вышивали. И мы вот с раннего возраста вот ходили в школу, мы уже начинали вот все эти вышивать, вязать, вот эти все вышивки, вот кружева тоже сами вязали. Захавала Аліна Васильевна Саўчанка старадаўнія рушнікі, вышытыя яшчэ яе бабулямі. А са сваімі работамі пастаянна бярэ ўдзел у самых розных выставах ды фестывалях. Вось яшчэ адзін чалавек падзяліўся з намі таямніцамі свайго існавання, і мы працягнем знаёмства з тымі, хто побач. І туды гара, і сюды гара, паміж тымі горанькамі ясная зара, паміж тымі горанькамі ясная зара, ясная зара, з вечара ўзышла. Маладая дзяўчынанька па ваду ішла. Маладая дзяўчынанька па ваду ішла. Умывалася, причасалася, яна хлопцу маладому спадабалася. Яна хлопцу маладому спадабалася, спадабалася над крыніцаю. Руса коса, синие очи, бела лишанька. Руса коса, синие очи, бела лишанька. І туды гара, і сюды гара, паміж тымі горанькамі ясная зара, паміж тымі горанькамі ясная зара. Что ж, вот мы и закончили. Было очень классно. Каковы твои впечатления? Я очень доволен, что в целом очень интересная получилась такая энергичная аранжировка, песня. В целом, когда я еще не знал, как будет звучать конечный вариант, да, то вот сейчас после записи я понял, что эта песня, ну, действительно достойна, и слушатель ее оценит, потому что она несет какую-то энергию, позитив, в ней есть какой-то и юмор, и ирония. В общем, как бы песня получилась удачной. А от себя лично я хочу поблагодарить коллектив «Аршаночка» Оршанского района. Вы молодцы, продолжайте, творите, пишите, пойте, поддерживайте нашу культуру, наш фольклор. Саша, спасибо, было приятно. Ну, до новых встреч. Спасибо, до свидания. Вось і мінуў час, адведзены на стварэнне новага вакальна-музычнага аздаблення народнай песні. Разам павучыліся ў Аршаначкі ўпрыгожваць вясельны каравай. І ўжо зараз будзем слухаць «Кукавала зязюленька» у выкананні Аляксандра Плаціну. Я ж прызначаю новае спатканне праз тыдзень. Паедзем у Вішоў Бялыніцкага раёна на зажынкі. І не забывайцеся, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Кукавала зязюленька, сидя на помостце. Приезжали до дзяўчыны тры казакі в гости. Один казак коня вядзе, другі коня вяжа, трэці стаіць на парозе, добрый вечар кажа. Добрый вечар, стара маці, дай вады напіцца. Людзі кажуць, дачку маеш, дазволь падзівіцца. Вода ў сенях за дзвярыма, ідзі ды напіся. Дачка сядзіць у святліцы, ідзі павіся. Вода твоя несмачная,